Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Як ваші справи? Рада чуть, що все добре. Салют усім! Привітання, Топо. О, Янко, а що з твоїм настроєм? Канікули ж, треба веселитися. Да у мене проблема. Так поділися з нами. Може, у нас з глядачами атрымаецца даць табе карисную пораду. Не упевнена у гэтым. Ситуация довольно складаная. Янка, ты трапила у складаную ситуацию? Тебе хтось крыўдзіць? Толькі покажи, хто. І ми разом усёй калыханачнай камандай. Топа! Дякуй вялікі, але ніхто мяне не крыўдзіць. Тады што здарылася? Справа ў тым, што... Одна моя знаёмая дзяўчынка вырашыла пасябраваць з хлопчыкам. І правильно. Яночка, я таксама збіраюся бліжэй пазнаёміцца з адной дзяўчынкай. І, магчыма, за канікулы нават стану яе лепшым сябрам. Вось і я... І моя знаёмая дзяўчынка вырашыла стаць лепшай сяброўкай. Дык у чым праблема? У тым, што яна не ведае, як звярнуць на сябе ўвагу. У нас у двары многа дзяўчынак і хлопчыкаў. І яна не ўпэўнена, што хлопчык стане сябраваць менавіта з ёй. Ну, тут можна паспрабаваць некалькі варыянтаў. А яны надзейныя, твои варыянты? У сэнсе? Ну, просто я ўжо параіла сяброўцы адзін. Цікава, а які? Ну, я тады якраз прачытала казку пра царэўну Несмяяну. Ведаеце такую казку? О, многія гледачы кажуць, што ім падабаецца гэтая казка. Вось толькі я не разумею, што ты параіла сваёй сяброўцы? Як што? Плакаць? Яечкі, плакаць. Але навошта? Ой, каб прынц, дакладней хлопчык, з якім яна вырашыла пасябраваць, яе суцяшаў, весяліў рознымі спосабамі. Прынцы ж у казках так рабілі. Я думала, што і яны пасябруюць. Яночка, ды кто казачныя прынцы? А тут звычайныя хлопчыкі. Яны не любяць нават і баяцца, калі побач дзяўчынкі плачуць. Вось моя знаёмая ў гэтым упэўнілася. Яна, як я і параіла, некалькі разоў падыходзіла да хлопчыка і пачынала плакаць. А ён пачаў ад яе бегаць, так? Менавіта. Думаю, ён проста не чытаў казку. Ой, Топачка, а можа параіць дзяўчынцы плакаць побач з хлопчыкам з кніжкай пра Несмяяну ў руках? Толькі каб яму вокладку было добра бачна. Можа, тады хлопчык здагадаецца, што павінен рабіць? Ой, не-не-не, вымушаны цябе расчараваць, Яночка. Хлопчыкі ўвогуле не любяць плакс. Ды і многія дзяўчынкі таксама. Вось і я зараз падумала, напэўна, мне б таксама не спадабалася, калі побач са мной хтосьці увесь час нудзеў. Нават калі б гэта быў самы прыгожы прынц. Вось бачыш, таму твой спосаб і не спрацаваў. А якія яшчэ ёсць спосабы? А што, калі дзяўчынка увесь час будзе хлопчыка чымсьці здзіўляць? Гэта чым, напрыклад? Можна фокусы паказваць. Не, лепш розныя прыёмчыкі. Гэта значыць біцца з хлопчыкам, з якім хочаш пасябраваць? Ну, можна і не біцца, а ад хуліганаў абараняць. А калі хуліганаў побач не будзе?
Ну тады прыёмчыкі таксама не падыходзяць. Топа, а ёсць яшчэ варыянты? Ну, Юя, усіх рада бачыць я. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топа і Яночка. Добрый вечер, Коска. салют! Як добра, што ты з'явілася! Ты ж столькі разумных кніжак прачытала. Значыць, зможаш Яне штосьці параіць. З задавальненнем дапамагу, чым змагу. Коска, калі дзяўчынка хоча пасябраваць з хлопчыкам, што ёй трэба рабіць? Яна, дакладней, яе знаёмая дзяўчынка, спрабавала розныя спосабы, але пакуль нічога не атрымалася. Яночка, а нічога асаблівага для гэтага рабіць не трэба. Як не трэба? Вось так, не трэба. Коска, ты упэўнена? Абсалютна. Сапраўднае сяброўства будуецца не на нейкіх там незвычайных здольнасцях і магчымасцях, якія трэба ўвесь час дэманстраваць. А на чым? На ўзаемным інтарэсе, вядома. Гучыць разумна. Між іншым, я і сам так думаў, але не ведаў, як гэта Яне растлумачыць. Значыцца, трэба, каб будучым сябрам было цікава бавіць час разам? Як нам усім у калыханцы, так? Менавіта так. І ніякіх асаблівых уменняў дэманстраваць не трэба? Не трэба. Вось мне, напрыклад, падабаюцца усе мае калыханачныя сябры. Ты, Яночка, прыгажуня і разумніца. Дзякуй, Коска. А ты, Топачка, выдумшчык і фантазёр. Што ёсць, тое ёсць. Буслік пяшчотны і дапытлівы. Рыся разумная і самастойная. У вас усіх ёсць чаму павучыцца. Значыцца, сябраваць можна з самымі рознымі дзецьмі, правільна? А не толькі з нейкімі асаблівымі. Менавіта. Калі сябры розныя, яны ўзбагачаюць адзін аднаго. І ім вельмі прыемна быць разам, як нам, размаўляць пра самыя розныя рэчы, гуляць у гульні, якія падабаюцца ўсім. А яшчэ сябры павінны дапамагаць адзін аднаму. І робяць яны гэта проста так, правільна? Правільна. Ой, дзякуй вам, сябры, я ўсё запомніла і перадам сваёй знаёмай. Спадзяюся, нашы гледачы таксама ўсё зразумелі пра сяброўства. Жадаем вам за канікулы знайсці новых сяброў. А зараз, можа, уключым цікавы мультфільм? Між іншым, мультфільм таксама прыемней глядзець разам з сябрамі. Так што глядзім разам. А зараз, маленькія, час рыхтавацца да адпачынку. Бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі. І адпраўляемся ў ложачкі, на мяккія падушачкі глядзець самыя цікавыя сны. Да пабачэння, сябры. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, бай.
очі закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай.